Томас Стернс Эліят. Падручнік па катах, укладзены старым апосумам і перакладзены на беларускую Максам Шчуром. Прысвячаю гэтую кнігу маёй дачушцы Ядвісі. Перакладнік. Называнне катоў. Кату даць імя не гульня і не забава. Кашэчыя імёны — навука, сябры. Мяне хай палічыце за дзівакавы, імёнаў кату патрабуецца 3. З іх першае, каб карыстацца штодзённа. Пятрок, Аляіс, Валянцін ці Сямён, Вінцук, Баўтрамей, Ясафат або Дзёма. Штодзённых існуе багата імён. Ёсць шмат экзатычных, у гусце экспертаў, дзявочых, хлапечых, вядомых здавён. Плятон, Тэадорых, Электра, Дэмэтра. Штодзённых імёнаў існуе мільён. Ды кот мусіць мець і імя адмысловае, такое, якога ні ў кога няма, якое з усіх толькі ён заслугоўвае, каб хвосцік ягоны трымаўся старчма. Такое імя будзе мець ён адзіны, як карыкацяра або шмыгалоў, як бамбалярына ці мармелядына. Іх безліч для котак, як і для катоў. Але ж, апрача, ёсць імя яшчэ трэцяе, уведаць якое не дадзена нам. Імя, што трымае ваш кот у сакрэце і нікому не скажа, хоць ведае сам. Калі ён не ў змозе ані зварухнуцца, на месцы сядзіць, як яго мы не гонім, то значыць, ён сканцэнтраваўся на думцы, пра думку, аб думцы, пра свой невыказны, пра свой невымоўны, свой непазнавальны і шматзначны крыптонім. Задуменная. Ёсць котка задуменная. Завецца стракацінаю. Са скурай леапардавай і месцамі тыгрынаю. На посцілцы, на лесвіцы, на ганку цэлы дзень яна сядзіць, такая задуменная. Ды, як скончацца шумныя клопаты дня, пачынаецца ў коткі свая мітусня. І пакуль чалавечай сям'і Sample complete. Ready to continue?